Наше небо, паглядзі на нас вачыма зорак. Мы чым тут графіці заміж персідскага ўзора. Мы ўсе ў сістэме, прынамсі ў сонечнай сістэме. І хтосьці з нас прысвеціць словы Эмія і Эмі. Мы возьмем па кактейлю ў памяць ледзь знаёмай Леры, бо асабістая глядзіць газеты з-пад шпалеры. Мы не прымаем меры, гэта ўсё хаос хіба што, ці проста забабоны, неяк часта дыхаць цяжка. Бэншы спяваюць з голасам Далорес без правіны, а мы тут звыклыя макаць у цукар журавіны. Гэта наш фанк. Вы чулі, як рыпуюць панкі? Наш рок-н-рол не мэта, пастраляем па бляшанках. Кілішак шанкіс, начная цемра ў пінце Мёрфіс і нейкі статыстычны графік до папёру низ. Нарцысы ванітуюць для люстэрка. Тут не лятаюць музы, як калісьці Дэніс Бершкам. Сюррэалізм ва ўсіх ягоных дзіўных формах. Гэта камедыя і драма ў стылі порна. Гэта маньяк, які трымае нас за горла. Гэта калі застацца хочацца надоўга. Сюррэалізм ва ўсіх ягоных дзіўных формах. Гэта камедыя і драма ў стылі порна. Гэта маньяк, які трымае нас за горла. Гэта калі вышэй названая комфортна. Наше небо, паглядзі на нас праз месяц. Тут ліфт не працаваў, мы засталіся спаць на лесвіцы. Калі прачнуліся, патэгалі на сценах. Ябаць усе сістэмы, але не стэрыя сістэму. Мама анархія, а тут паўсюль патрыархат. Мы 20 год таму валіліся камусьці ў хату, а сёння выйшлі без валосся барадатыя, з кар'ерамі і дзецьмі, і меней ужываем матаў. Кагосьці там таксі чакае пад пад'ездам, бо не па ўзроўні болей зайцам ездзяць на тралейбусах. Вось так радкі схаваліся за вусны. Дзяўчынка з мема плача праз тое, што мы беларусы. Ствараць абсурд наўкол магчыма толькі без прымусу, а стаць такім, як большасць іх, бясконцая спакуса. Намёкі тлустыя намазалі на лусту, а той, хто гэты буцер з'есть, зусім не мае густу. Сюррэалізм ва ўсіх ягоных дзіўных формах. Гэта камедыя і драма ў стылі порна. Гэта маньяк, які трымае нас за горла. Гэта калі застацца хочацца надоўга. Сюррэалізм ва ўсіх ягоных дзіўных формах. Гэта камедыя і драма ў стылі порна. Гэта маньяк, які трымае нас за горла. Гэта калі вышэй названая комфортна. Наше небо, паглядзі на нас скрозь хмары. Мы хочам быць нядрэннымі людзьмі і літр піва ў бары. Мы там як дома, нібы святы Мікола. Сядзім фартуне ды сансары, трапіўшы пад колы. Калісьці пакаленне абірала пепсі, сёння абірае ад'ябіцеся ад нас нарэшце. Рызыка версія, адказ датэрміновы. Ніхто не ведае, як трэба жыць, нічога новага. Сюррэалізм ва ўсіх ягоных дзіўных формах. Гэта камедыя і драма ў стылі порна. Гэта маньяк, які трымае нас за горла. Гэта калі застацца хочацца надоўга. Сюррэалізм ва ўсіх ягоных дзіўных формах. Гэта камедыя і драма ў стылі порна. Гэта маньяк, які трымае нас за горла. Гэта калі вышэй названая комфортна.